Все, кто хотел, побачили эту спасылку, так? Просимо постійно закрити суполку. Так, яна обов'язково буде в суполці. Зараз про те, як побудовані курси, як можна буде контактувати з тренером. По-перше, тут у презентації є мої контакти. І перше ваше завдання буде вельми просте. Вам треба буде дослати на мой e-mail даденые про свой аккаунт в Фейсбуку для того, как трапить у суполку SMM Беларусь. Это моя навучальная суполка, и она не является нечем коммерцийным. Я там збираю спасылки, ну, это для наполнения суполки, сторонки, про ваши сторонки. Спасылки на темы, связанные с социальными сетками, месенджерами, а так само з працей журналіста по збору пошуку інфармації. Для чого вам треба буде даслати гэту інфармацію? Вам треба це зробити для того, каб ви атрымалі доступ до статистики гэтай сторонки і могли проаналізувати статистику. Мы не можем анализовать статистику кожного з ваших ресурсів, і не ва ўсіх ёсць доступ до сваёй статистики. Гэта такая, так мовіць, універсальная сторонка. Трэба зазначыць, што паколькі яна навучальная, то ў яе ёсць лёгка прадказальныя пікі актыўнасці і пікі падзення. Але мы ўсё роўна, вот хатняе заданне будзе заключацца ў тым, каб зразумець, што дзе калі было. Я-то ведаю, калі я праводзіў курсы, а вы можете убачить это по статистике, когда будете с ней працаваць. Еще забылся зазначить, что когда подчас курса у вас возникают пытания, але вы хотели бы задать их, так мовить, письмово, то есть такая возможность по великой спасылке сверху. Ну, это не обовязково робить. Можно запытываться в голос. Але когда раптом будет такое ожидание, то это так само можно робить. Что, рухаемся наперед? По сканчэнні курса вам трэба будзе стварыць і абараніць свой праект. Гэта можа быць або стратэгічны календарны план прасоўвання SMM-менеджера вашай редакцыі. Точнее, может быть, присяду і не буду закрываць экран. Або вас асабіста як публічнай персоны. Трэба зазначыць, што ў значнай ступені журналіст выступае як публічная персона і прадстаўнік рэдакцыі. Хотя мы можем сказать, у якой ситуации это важно, коли не важно, это будет наприкінці курса. И так само может быть вариант як певних публічних або бізнес-сторонок. Ви маєте можливість самі пропонувати свій варіант. Але ён мусить бути зв'язаний з журналістикою, соціальними сетками або месенджерами. Вось гэты фотаздымак. Гэты слайд звязаны з тым, што пачалась касмічная эра, так? Это адбылося давно ці недавно? Давно. Это адбылося для кагосьці давно, для кагосьці недавно. Менавіта вот это полет Гагарина в космос, вот это выход астронавтов НАСА на месяц, менавіта ў гэты ж час была распрацавана матэматычная мадэль сацыяльных сетак. Ну, нельга казаць, што сацыяльных сетак не было ніколі, але вот матэматычная мадэль, як яны працуюць, была распрацавана ў 60-е, пачатку 70-х гадоў. Але яе не было да чаго прыкласці. Потым пачалі ўтварацца камп'ютарныя сеткі, потым з'явіўся чат першы ў 88-м годзе. Далей былі новыя нейкія іншыя чаты, далей узніклі, можа хтосьці памятае са стражылаў інтэрнэта, былі такія кулічыкі, іншыя чаты в інтэрнэце. А потым пачалі ўзнікаць сапраўдныя сацыяльныя сеткі. У прынцыпе, в 95-м годзе ўзнікла Classmate.com, якую можна лічыць першай сацыяльнай сеткай, але яна не прапаноўвала столькі магчымасцяў, якія ёсць сёння ў сацыяльных сетах. Далей былі іншыя ресурсы, і даволі значным
асабліва для постсавецкай прасторы можна лічыць з'яўленне LiveJournal або ЖЖ. Эта сетка стала вельмі папулярнай ў нейкі час, але тыя сацыяльныя сеткі, якіх мы разумеем сёння, узніклі ўжо толькі пасля ўзнікнення Фейсбука. Прычым у 2004 годзе это яшчэ нельга было сказаць, што гэта было нешта падобнае на сённяшні дзень. Гэта было мала чым адрознівалася ад Classmate.com, але потым пачалі ўзнікаць новыя функцыі і на ідэі, як можна звязаць усіх аднакурснікаў, пабудавалася сетка, у якой можна звязаць фактычна палову света. Іншыя сацыяльныя сеткі ўзнікаюць і зараз, але хваля ўзнікнення сацыяльных сетак была, і зараз она ўжо знікла. Ёсць матэматычная мадэль, якая паказвае, што малаверагодна ўзнікненне новых сацыяльных сетак, калі людзі звязаныя ў іншыя сацыяльныя сеткі. Гэта не значыць, што ёсць поўнае табу на ўзнікненне такіх новых сацыяльных сетак, але гэта падобна як гіпермаркет побач з іншымі крамамі. Людзі ўжо прывыклі хадзіць у гіпермаркет, і ім уже не хочацца пачынаць у месцы, дзе менш тавараў, меншы выбар. І людзі гатовыя нават ехаць у гіпермаркет. З іншага боку, узнікае пытанне, не все ёсць у гіпермаркеце, часам могуць быць маленькія крамы побач з домам, могуць быць буцікі і штосьці іншае. То бок, узнікненне нейкіх новых прадуктаў, якія раптам пачнуць зробяцца больш папулярнымі, таксама магчыма. Іншае пытанне, што гэта абсалютна непрадказальна. І калі раптам нейкі праект пачынае раптам набіраць вялікую колькасць людзей, у яго ёсць шанец прарвацца і пачаць расці і зрабіцца сапраўднай сацыяльнай сеткай. Ёсць акадэмічнае вызначэнне, што разумець пад сацыяльнымі сеткамі, калі будзе цікава, пачытайце. Я это прагарну. А зараз хочу расказаць пра даволі важную рэч, такую як сацыяльны граф. Калісьці трэба было затрымліваць падпольшчыка або партызана і дапытваць яго, хто твой сувязны і гэтак далей, гэтак далей. Зараз все гэта прысутнічае у наших сацыяльных сетках, і это даволі адкрыта. До 2015 года социальный граф можно было машина, робот могла списывать из Фейсбука, из ВКонтакте, из Одноклассников. То есть все наши контакты, все переплетение. В 2015 году Facebook это заборонил, ВКонтакте, Одноклассники этого не сделали. У меня есть старые скриншоты того и старые экселевские файлы, где я глядел некоторые социальные графы людей до 2015 года в Фейсбуку. Это довольно цікавае пераплятенне. У чымсьці гэта нагадвае то, што тут малюецца на гіфке з Вікіпедыі, але разам з тым узнікаюць абсолютно нечаканыя рэчы. Можна убачыць людзей, якія рэальна звязаныя паміж сабой, але фармальна яны, можа быць, нават і незнаёмыя. Гэта інфармацыя, якую можна выкарыстаць і супраць чалавека. Таму, уласна кажучы, Facebook і забараніў гэта забіраць машынным спосабам. Але разам з тым Facebook этой інфармацыяй валодае і выкарыстоўвае ў камерцыйных мэтах. Адна з кніг, якую я буду вам раіць прачытаць, якая дакладна ўжо састарэла, это Клара Ших «Эра Facebook». Яна разважала, як можна зарабляць у Фейсбуку, але гэта было даволі даўно, не памятаю, это 12-й, напэўна, год, то бок шмат што састарэла. Але сам падыход і разважанні Клары наконт таго, як это можна арганізаваць, даволі цікавыя. Акрамя таго, яна распрацавала адну з такіх прымочак да Фейсбука, якой можна было карыстацца для таго, каб працаваць з кантактамі. Сёння гэта был дарагі прадукт, які быў даступны кампаніям і недаступны прыватным карыстальнікам. Сёння Facebook прапануе такую магчымасць кожнаму. Мы ведаем, калі ў каго дзень нараджэння, усе кантакты не ў залежнасці ад таго, ці заплацілі мы за гэта ці не.
Хотя платные программы умеют значно более. Яны умеют связываться с разными социальными сетками, привязывать до проектов разных карыстальнікаў. Калі будзе цікава, паглядзіце эту книгу. Яна ёсць у библиотеках, яна ёсць у пиратском доступе в интернете. Мне есть она в паперовым выглядзе. Яшчэ важны панятак, які трэба разгледзець, это социальный капитал. Социальный капитал, грубо говоря, это тое, колькі людей готовы со мной привітацца, колькі людей готовы пазычыць мне грошы, и так далее, и так далее. С колькими людьми мы маем контакты, размаўляем. Социальный капитал у социальных сетках есть у когосьці больше, у когосьці меньше. Мы можем назвать, напэўна, некалькі асобаў, якія у беларускіх сацыяльных сетках реально вядомыя амаль усім. Гэтыя людзі валодаюць такім найбольшым, напэўна, сацыяльным капіталам. Калі браць, напрыклад, фейсбучную частку, у нас это хутчэй за ўсё будзе Антон Матолька, які нават вымушаны быў зрабіць такі хэштэг «Матолька, помоги», бо да яго вельмі часта звярталіся і найперш эколагі з тым, што там дрэвы пілуюць, там яшчэ штосьці робяць, і каб Матолька далучыўся да нейкай грамадскай кампаніі, каб нешта абараніць, вырашыць нейкую праблему і так далей. Мы будзем глядзець, якім чынам можна выкарыстоўваць такіх людзей з вялікім сацыяльным капіталам для того, каб раскручваць наш рэдакцыйны або асабісты контент. Часам ситуация с социальным капиталом выглядает так, что человеку няма кому дапамагчы. Ёсць вельмі шмат людзей, якія за ім назіраюць і судзяць яго. Часам бывае так, што людзі дапамагаюць сабе так актыўна, што адзін аднаму дапамагаюць так актыўна, што ніхто не зразумее, хто каму болей дапамог, хто каму крэдыторам з'яўляецца. Бывае, і гэта даволі распаўсюджаная рэч як у жыцці, так і ў сацыяльных сетках, калі у людзей проста вымагаюць дапамогу ці каб нечым чалавек ахвяраваў. І яшчэ бывае так, што не весь сацыяльны капітал, які ў нас ёсць у онлайн, мы можам канвертаваць у тое, што ёсць у офлайнавым жыцці. І наадварот. І яшчэ бываюць выдуманыя сябры. Яны бываюць не толькі ў падлеткаў, яны бываюць і ў дарослых. Больш за тое, шмат у якіх брэндаў ёсць выдуманыя сябры. Ёсць боты, якія робяць накрутку, ёсць боты, якія робяць людзі, якія падманваюць заказчыка, і быццам бы з'яўляецца шмат фрэндаў, якія робяць пэўныя дзеянні. А бывае так, што сам заказчык робіць выгляд, што за ім шмат ідзе людзей і што гэты брэнд атрымлівае папулярнасць. Часам гэта дае пэўныя плюсы, часам мінусы. Мы пра гэта будзем таксама размаўляць. Але это не этычна. Слабыя сувязі, тут у вас фактычна нічога не відаць, слабыя сувязі гэта асноўны наш капітал. Звычайна чалавек можа падтрымліваць у сваёй галаве жывцом каля 100, 120, 130, 150 нейкіх контактаў. То бок памятаць не толькі калі хто нарадзіўся, але як завуць бацькоў ці дзяцей, як завуць сабаку, кота ці штосьці падобнае. Што для каго важна, хто любіць каву з цукрам, хто без цукра. Все это даволі важна для нашага жыцця, для падтрымання контактаў. Шмат якія рэчы з гэтага дапамагаюць нам падтрымліваць сацыяльныя сеткі. Яны нам падказваюць. Яны падказваюць, што хтосьці нарадзіўся. Яны падказваюць таксама, што ў чалавека былі нейкія важныя падзеі, а таксама чалавек расказвае, што яго хвалюе. Вось, напрыклад, адзін з маіх фрэндаў расказвае пра тое, што яго вельмі хвалююць пчолы, што ён займаецца пчалярствам і так далей. Я б ніколі пра гэта не даведаўся, проста размаўляючы з ім. У нас не ўзнікла бы такой тэмы для размовы самой па сабе. А так чалавек дэманструе гэтую тэму, і цяпер я ведаю, што ў яго можна запытацца.
Апошнія дасягненні сацыяльных сетак яшчэ расказваюць, дзе хто знаходзіцца. Прычым это робяць не толькі нейкія адмысловыя сацыяльныя сеткі кшталту Сворма, дзе людзі чекіняцца, это робіць таксама і Facebook. Для мобільных прыстасаванняў з'явілася функцыя «Друзья поблизости». І можна просто глядзець, хто побач. Можна глядзець, хто зараз падарожнічае. Можна глядзець, з кім разам ты падарожнічаеш. І гэтак далей, гэтак далей. У прынцыпе, не все люди, конечно, карыстаюцца гэтай функцыяй, некаторыя людзі это забараняюць, але шмат хто карыстаецца. Ну і назіранне. Юлия Чернявская неколи зауважила: современная градация отторжения. Сперва удаляешь человека из скайпа, это личный игнор, потом блокируешь в соцсетях, социальный игнор, оставляешь в почте, все равно почтой не так уж часто пользуешься, а вот мобильник — это крайний случай. Если не подходишь к нему, это значит, что человек уже, считай, из твоей жизни вымело напрочь. Не факт, что ва ўсіх менавіта так супадае ў жыцці, але у нечым у мяне асабіста складваецца падобна. Я думаю, што за гэтым назіраннем ёсць пэўны резон. І важная рэч, якая звязаная не толькі з сацыяльнымі сеткамі як такавымі, але і з сучаснымі выклікамі палітычнымі, ці выклікамі бяспекі, анклаўны экстрэмізм. Тэрмін увёл былы дарадца Абамы Кас Санстайн. Навукова даказана, што ёсць заканамернасць, калі людзі размаўляюць толькі з аднадумцамі, іх погляды радыкалізуюцца. Прычым, неважна, аднадумцы знаходзяцца ў той ці, допустим, это могут быть либералы, консерваторы, это могут быть левые, правые, это могут быть националисты, интернационалисты, але для іх робіцца, калі яны не сутыкаюцца з іншымі людзьмі, для іх робяцца цалкам натуральнымі пэўныя пазіцыі, і людзі, якія займаюць іншую пазіцыю, здаюцца все менш правільнымі, все менш адэкватнымі. З улікам таго, што сацыяльныя сеткі будуюць для нас пэўныя бурбалкі, інфармацыйныя бурбалкі або інфармацыйныя гетто, сацыяльная сетка показывая нам у разумнай стужцы у Фейсбуку, а цяпер уже і ВКонтакте, тыя спасылкі, якія адзначылі нашы фрэнды, і адпаведна мы бачым не все, а толькі тое, што падабаецца мне і маім фрэндам. Калі не прыкладаць дадатковых намаганняў, ёсць верагоднасць, што вы будзеце бачыць толькі адну частку інфармацыі, а не всю. Гэта даволі сур'ёзны выклік, бо калі раней вы бралі, допустим, гэта газета, вы бралі газету папяровую, вы, па-першае, плацілі за яе грошы, часцей за ўсё, і таму просто так яе не кідалі, у вас была матывацыя яе прачытаць. Па-другое, вы глядзелі ўсю старонку, вы шукалі, што будзе цікава, і выпадкова бачылі нешта іншае. Зараз і сацыяльная сетка са сваёй разумнай стужкай, і пашукавікі паказваюць толькі тое, што вы бы хацелі бачыць. У значна меншай ступені робіцца даступным тое, што вы не выбралі бы самі пачытаць. Адпаведна, будуецца эта інфармацыйная бурбалка. Акрамя таго, узнікла даволі забаўная для простых карыстальнікаў, але вельмі непрыемная для стваральнікаў контента тэндэнцыя. Сацыяльныя сеткі бяруць грошы з рэдакцый за паказ контента, калі у вас шмат падпісчыкаў, калі у вас шмат фрэндаў. Бо калі у вас шмат фрэндаў, ёсць вялікая верагоднасць, што яны не ўбачаць таго, на што яны падпісаліся. Просто потому, што яны не будуць рэагаваць на кожную публікацыю, і вы будзеце страчваць у пэўным рэйтынгу для робота, што вы важны, цікавы для падпісчыкаў контент. І, адпаведна, узнікае праблема. Яе прапануецца вырашыць або
за кошт того, што кожную публікацыю рабіць вельмі цікавай, віруснай, смешнай, забавнай, якой будуць все дзяліцца, або плаціць грошы сацыяльныя сеткі, каб рэкламаваць пэўныя публікацыі. Натуральна, што стваральнікам контента гэта не падабаецца, і мы будзем гаварыць падчас усяго гэтага трэнінга, як з гэтым змагацца. Так, я вас яшчэ не замучыў? Добра. Якія сацыяльныя сеткі папулярныя ў свеце? На сённяшні дзень, калі браць свежую статыстыку, на першай пазіцыі Facebook, і калі браць статыстыку пра розныя сацыяльныя сеткі і месенджеры, то оказывается, што тут, напрыклад, сінім абазначана, што належыць Фейсбуку. Вот пасля таго, як Facebook стаў гаспадаром і WhatsApp, ён яшчэ і месенджер, ён яшчэ і Instagram, то мы бачым, што значная частка усіх сацыяльных каналаў для сацыяльных сетак або сацыяльных асяроддзяў месенджераў належыць аднаму гаспадару. Гэта выклікае пэўную перасцярогу у аналітыкаў, якія займаюцца разважаннямі пра лёс журналістыкі. Але калі запытацца і вот недавно Сусветная арганізацыя выдаўцоў прэсы праводзіла апытанне, то аказалось, што толькі каля 5% выдаўцоў газет лічыць небяспечным такую сітуацыю, што сацыяльныя сеткі, вот, як канал перадачы контента, робяцца такой манаполіяй, што шмат контента ідзе менавіта праз Facebook або Google. Ну, Google это не сацыяльная сеть, натуральна, бо Google Plus не выиграл в конкуренции, але разом з тим это таксама атрымліваецца два таких канала перадачи информации, канала перадачи контента. У Фейсбука было некалькі цікавых таких этапаў у развіцці пасля таго, як ён стаў сацыяльнай сеткай у сучасным такім разуменні. Быў момант, калі Facebook адаптаваўся да мабільных працэсаванняў, гэта было ў 2015 годзе, і з гэтага моманту все большая частка карыстальнікаў сацыяльнай сеткі прыходзіць туды менавіта з смартфонаў або планшетаў. Аналагічная тэндэнцыя